Цяпер з намі на сувязі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення спадар Павел Латушка. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Павел, скажу шчыра, што наша размова павінна была пачынацца зусім з іншай тэмы сёння, але раптам абсалютна нечакана і для журналістаў, і для замежных дыпламатаў на брыфінгу МЗС з'явіўся Роман Пратасевич. Мы не будзем абмяркоўваць зместу, бо гэта не этычна, але я б хацеў запытацца у вас, што нам хацелі паказаць і навошта? Мы казалі гэта ўжо не аднойчы, што сам факт затрымання Романа Пратасевича меў на мэце адвесці увагу сродкаў масавай інфармацыі грамадскасці ад галоўнай праблемы. Тое, што ў Беларусі масавыя рэпрэсіі, тое, што ўзурпатар пры ўладзе, тое, што ён ажыццяўляе праз гвалт утрымання ўлады ў нашай краіне. Другое, гэта дэматываваць беларускае грамадства. Я прасіў бы усіх, хто зараз сочыць за нашу размову, не купляцца на гэтыя вельмі танныя штучкі, якія робіць прапаганда, бо тут выкарыстоўваюцца элементы спецыяльных служб разам з прапагандай, каб дэматываваць нас, паказаць пра разлад, выліваць нейкі бруд і гэтак далей, дзеля таго, каб людзі не хацелі далей працягваць сваю барацьбу за светлае, за добрае, за што яны і выйшлі на вуліцы. І трэці фактар, гэта каб пазбегнуць ці паменшыць пагрозу максімальна жорсткіх санкцый, якія сёння рыхтуюцца Еўрапейскім Саюзам і Злучанымі Штатамі Амерыкі, таксама і перад важнай палітычнай сустрэчай Байден-Путін, дзе плануецца абмяркоўваць і беларускае пытанне. Так што тут тры мэты. Захад, спадзяюся, не купіцца на гэтыя танныя штучкі, як вы кажаце? Я думаю, што не, нават перакананы ў гэтым. Мы бачым, што размова ідзе з закладнікам, які знаходзіцца ў палоне, фактычна ў палоне, і верыць гэтым словам практычна немагчыма. Я думаю, што яскрава паказаў падыход да гэтай прэс-канферэнцыі, калі можна так назваць, інтэрв'ю Романа Пратасевича, тэлеканал BBC, які публічна адмовіўся ўдзельнічаць у гэтым праслухоўванні. Уявіць сабе, колькі тут парушана артыкулаў крымінальна-працэсуальнага кодексу. Чаму узнікае пытанне, мы не бачым такіх інтэрв'ю з боку Калеснікавай, Бабарыкі, ці Статкевіча, Северынца і гэтак далей. Так што тут пытанняў шмат, но я не хацеў бы зноў-такі ўцягвацца ў гэтую дыскусію, бо мы пачнем тут аргументы шукаць, нейкія тлумачэнні. Гэта асоба, якая знаходзіцца ў палоне, ён з'яўляецца закладнікам, і з гэтага трэба зыходзіць пры ацэнкі тых словаў, якія мы чуем. На гэтым брыфінгу таксама паказалі відэазапіс, як польскія прадстаўніцы польскай меншасці былі вывезеныя з краіны, нібыта ўсё абсалютна дабравольна, пад такую рамантычную музыку, што абсалютна абсурдна. І таксама з'явіўся відэазапіс консула Польшчы, які пераконвае, пытае жанчынаў, ці яны хацелі б выехаць, але выйсці з турмы, але пры гэтым давядзецца часова пакінуць краіну. Спадар Павел, для вас як дыпламата вось гэты відэазапіс, выкладанне гэтага відэазапісу, нейкая маніпуляцыя гэтым запісам, якія пытанні выклікае? Ведаеце, калі я быў студэнтам юрыдычнага факультэта, у нас было крымінальнае права, мы яшчэ карысталіся з крымінальных кодексаў, якія былі прыняты ў часы Савецкага Саюза. Бадай жа, можа, тады яшчэ нават не былі адменены такія артыкулы крымінальнага кодексу Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Уже была Беларусь, але ўсё ж такі кодексы былі БССР. Дзе было два такіх галоўных тэзіса. Гэта высылка ці ссылка. Высылка – гэта калі людзей выкідывалі з краіны, а ссылка – гэта калі ўнутры краіны перамяшчалі з месца пастаяннага жыхарства ў інную частку. Так вось сёння мы пабачылі, што дэ юра у нас няма у артыкула ў крымінальным кодексу высылка, а дэ-факта гэта ажыццяўляецца рэжымам. Гэта ўжо не першы прыклад высылка людзей па-за межы. Бо як можна растлумачыць,
калі сидзіць генерал у пагонах следчага камітэта і расказвае про тое, што у адносінах да іх далей ёсць крымінальная справа, праводзіцца расследаванне, но яны фактычна высланы з краіны. Гэта же прамое парушэнне зноў-такі крымінальна-працэсуальнага кодекса. Дзякуй Богу, што гэтыя людзі выехалі па-за межамі Беларусі, бо яны могуць быць у бяспечнай сітуацыі зараз. Але ўсё ж таки гэта прамое парушэнне зноў заканадаўства. Мы кожнага дня бачым, што гэты рэжым просто не глядзіць ні на які нормы права, ні на законы. Гэта просто уже не існуе ў Беларусі. Ёсць толькі нейкая палітычная воля. Таксама ваше прозвішча вельмі часта апошнімі днямі гучыць з боку прапаганды. Хіба акцыі, которые вы арганізавалі на мяжы з Беларусю, вельмі занепакоілі, хаця робяць выгляд, што яны не маюць нібыта ніякага значэння для рэжыму. Вы кажаце пра тое, што мэта хіба дасягнутая і акцыі будуць спыненыя, ці сапраўды мэта дасягнутая? Я так не казаў. Па-першае, я не ведаю, адкуль вы ўзялі гэту інфармацыю, што мэта дасягнутая, акцыі спынены. Я задаволены з таго факту, што так рэжым звяртае ўвагу на дзейнасць народнага антыкрызіснага ўправлення. Сапраўды мы, я думаю, робім важную справу дзеля таго, каб дасягнуць нашай перамогі пабудовы новай Беларусі дэмакратычным шляхам і каб адбыліся новыя выбары. Мы ведаем гэтыя прыклады. Учора размаўлялі пра 100-мільённы крэдыт нямецкага банка для рэканструкцыі энергасістэмы, страхавання гэтых сделак і еўрабонды на сітуацыю. Шмат яшчэ можна прыкладаў прывесці. І я задаволены з таго, што рэжым гэта бачыць і разумее, што мы сіла, мы моц, мы працуем сістэмна. Я калісьці сказаў яшчэ на пачатку бадай жа ўсіх стварэння народнага антыкрызіснага ўправлення, што я ведаю, як працаваць у сістэме, у камандзе. Гэта прафесіяналы, якія ведаюць сваю справу. Што тычыцца і дасягнуць свайго выніку. Я ў гэтым не сумняюся ні аднаго момента. Што тычыцца самой акцыі, так, у нас узгадненне было з польскімі ўладамі да суботы ўключна, таму мы былі вымушаны перапыніць гэтую акцыю. З другого боку, вы таксама асвятлялі гэта, ёсць даволі жорсткая прынцыповая рэзалюцыя Еўрапейскага парламента, якая адказала ў тым ліку на частку нашых патрабаванняў, якія мы ставім перад Еўрапейскім саюзам, перад Брусэлем. Таксама быў ліст ад Верховнага камісара Европейского Союза по пытанню знешняй палітыкі, дзе ён пацвердзіў, што санкцыі будуць прыняты, я спадзяюся, публічна мы штосьці даведаемся на гэтым тыдні, а 21-го яны ўжо будуць юрыдычна аформлены на сустрэчы Савета міністраў замежных спраў. Так што тут ідзе ўсё ў гэтым накірунку. Былі кантакты і з Берлінам, і з Великабрытаніяй, і з Вашынгтонам, і офіс Светланы Ціхановскай, яна таксама праводзіла сустрэчу ў Сенаце. Так што тут мы бачым абсалютна ясныя, зразумелыя крокі ў кірунку санкцый. Спадзяемся, што 21-го мы іх і пачуем, і яны будуць зафіксаваны. Калі не, у нас ёсць іншы праект. Мы вернемся і на межы, і мы вернемся ў Беларусь, бо гэта з'яўляецца нашай галоўнай мэтай. Што тычыцца уплыву на рэжым, мы ж ведаем сітуацыю рэальную. Да, у іх ёсць інструменты ўлады, незаконныя, нелегітымныя. Ці адкрыюць яны межы? Дыскусія пра гэта прайшла, і мы ведаем, што зварот Міністэрства аховы здароўя ёсць у Савет міністраў, але гэта залежыць ужо ад нелегітымных уладаў. На жаль, нашы ўплывы тут на сёння мінімальныя, але я думаю, што ўсе беларусы, якія бачылі нашы акцыі, падтрымліваюць менавіта гэта, што межы трэба адчыняць. Менавіта Лукашенко вінаваты ў тым, што зачынілася паветраная прастора. Менавіта яго рашэннем зачынены межы Беларусі. Беларусы павінны гэта ведаць. Гэта рашэнне менавіта толькі узурпатара, дыктатара, які кіруе нашай краінай. Спадар Павел, калі вельмі коротка, беларускае пытанне гучала на саміце Вялікай сямёркі, таксама распачаўся саміт НАТО, і там без беларускага пытання не абыходзіцца. Владзімир Путін і Джо Байден сустракаюцца, і таксама будзе гаворка пра Беларусь. А вось Владзімир Макей гаворыць, што 8 тэрактаў захад у Беларусі рыхтаваў. Гэта пра што ён увогуле кажа? Як у Александра Лукашэнкі тонамі зброю возяць праз мяжу? Гэта з той серыі?
Я думаю, да, на жаль, у нас уже нема міністерства замежных справ, у нас нема уже і міністра замежных справ. Все, во што пераўтварылася міністэрства, знешнепалітычнае ведомства, у якім я працаваў, і мои калегі з народного антыкрызіснага управлення, гэта выклікае здзіўленне, занепакаенне. Ну і мы шкада сапраўды, што сёння знешнепалітычнае ведомство займаецца абсалютна унутранай палітыкай, прапагандысцкай палітыкай у стылі Геббельса і сталінізму. Бо калі асоба готова тлумачыць усіму свету, што людзей забівалі законна, што людзей гвалтавалі законна, што сколькі палітычных вязняў знаходзіцца ў Беларусі, гэта таксама ўсё законна. Ну што тут можна каментаваць? У якія дыскусіі тут можна уступаць з такім міністэрствам і з такім кіраўніком гэтага міністэрства? Дзякую вам за гэтую размову. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, быў з намі. Спадарства на сувязі. Мы